пані Дануту, поетку Дануту Бічель сустракаем на наших вуліцах. Послухайте, якая яна сёння. Верш называецца «Анёлы гародні». Сяджу перад фарбным касцёлам на лаўцы. Гародня віруе наўкола на пляцы. Спяшаецца час незваротны. Яму не належыць анёлы з прадвечнай гародні на вежы. І выгнаны з дому сабачка, і люд гэты просты, і я, і пад крыжам жабрачка. Мы сёстры, але прыбядняцца чаго там мая гэта лаўка. Звініць ва мне боская нота і ласка. Вось такая яна сёння, Данута, якая звязана повязю з небам, з высокім прыгожым небам. Данута, якая сёння піша духовную паэзію.